Вы слушаете христианское радиовещание. Предлагаем вам передачи, подготовленные в студиях Трансмирового радио. Мой сябра, Божие ягнятка, Табе даверліва даю нябеснай мілаты зярнятка. Пасей яго ў душу сваю, каб узышло, закаласіла, бо толькі ў Божай праўдзе сіла. Добрый дзень, мае маленькія паважаныя слухачы. У эфіры радыёперадача «Зярнятка» і разам з вамі яе вядучая спадарыня Наталля. Уважліва слухайце нашу перадачу. Хлопчыкі і дзяўчынкі, сённяшняя наша перадача адбудзецца на беларускай мове. Дарагія хлопчыкі і дзяўчынкі, сёння мы пачуем працяг апавядання «Атрыманы скарб». Адпраўляючы мужа, Вольга радавалася, што частка цяжкай працы будзе падзелена на абодвух мужчын. Вечарам, калі да хаты вярнуліся гаспадар і батрак, гаспадыня паклікала іх да стала, дзе ўжо красаваўся вялікі чан, ад якога ішоў пах варанай бульбачкі. Вакол стаялі гліняныя місачкі з духмянай капустай. Гаспадар загадаў усім устаць, каб падзякаваць Богу за надзённы хлеб. Для батрака ўсё гэта было незразумела, незвычайна. Некалі і ён меў і еў у шмат разоў лепей, але ніколі не дзякаваў Богу, а гэтыя простыя людзі былі ўдзячны за простую ежу. Маліліся дзеткі і матуля, маліўся гаспадар, а потым забарабанілі лыжкі, і каля кожнай міскі сталі ўзнікаць і расці кучкі лушпіння ад бульбы. Батрак еў таксама і ніяк не мог зразумець, чаму ежа такая смачная, духмяная. Можа, малітва зрабіла яе такой? Ніколі яшчэ ён не еў з такім апетытам. І калі гаспадыня прапанавала яму дабаўкі, ён не адмовіўся. А потым, усеўшыся каля таты, дзеткі з задавальненнем слухалі, як бацька чытаў Біблію. Слухаў і батрак. Біблейскія гісторыі былі вядомы яму, але цяпер ён са здзіўленнем знаходзіў, што не так слухаў раней, не так разумеў. Раней ён ведаў розумам, сэрца ж яго было далёка. Цяпер жа жывая вада, якую Ісус прынёс на зямлю, напітвала яго ў змякшую душу, размягчала акамянелае сэрца. Засыпаючы, батрак глядзеў у акно на зорнае неба. Чорная бархацістасць ночы вылучала зіхаценне бліскучых зорак, раскіданых, нібы пацеркі, на каштоўным адзенні. Прыкмеціўшы самую яскравую зорачку, батрак падумаў: «Маё жыццё было, як гэта чорная ноч». Але раптам цемра адступіла, бо успыхнула і заблішчэла чароўная зорка Давіда. У маім сэрцы нарадзіўся Ісус. Заплюшчыўшы вочы, гэты чалавек заснуў спакойна, як дзіця, бо тое, што давіла яго і прымушала хіліцца да зямлі, знікла, як знікае на вокнах мароз, пачуўшы набліжэнне вясны. Ніхто не чуў, як на світанку падымаўся батрак, як, запаліўшы газніцу, ён нешта пісаў. Стаміўшыся за дзень, усе спалі,
А раніцай дзяцей разбудзіў спалоханы шэпт бацькоў. Нахіліўшыся над батраком, яны нешта гаварылі яму. Матуля вугалком хусцінкі выцірала слёзы, якія ўсё роўна няспынна беглі з яе вачэй. «Дзякуй вам», — гаварыў нядаўні вандроўнік. «Я ўжо адвандраваў сваё. Скончыўся мой зямны шлях. Цяпер я іду туды, куды шукаў дарогу ўсё жыццё. Гэта вы дапамаглі мне знайсці яе». «О, мілы дзядзька, не мы дапамаглі табе. Толькі Бог ведаў, што табе трэба трапіць у нашу хату. Гэта ён прывёў цябе сюды», — прамовіла гаспадыня ў той момант, калі батрак шукаў новыя моцы, каб сказаць нешта яшчэ. Я жадаю вам прынесці маю шчырую падзяку. Прыміце ад мяне гэты падарунак». І батрак працягнуў слабай рукой белую паперку, на якой было пазначана, што маёмасць пана пераходзіць пасля яго смерці да той сям'і, у якой памрэ гэты пан. Я і ёсць гэты пан», — адказаў вандроўнік на запытлівы позірк Вольгі. «Доўгія гады я шукаў шчасця, і вось так нечакана знайшоў яго. Бывайце, я ж адпраўляюся у сваю апошнюю вандроўку. Я іду да Ісуса». Сказаўшы гэтыя словы, пан закрыў вочы, глыбока ўздыхнуў і усё. Перад вачыма здзіўленых сялян ляжала толькі цела. Батрак не хлусіў. Гаспадары знайшлі на стале пісьмо, да якога быў прыкладзены ліст, дзе Вольга, якая трохі разумела ў грамаце, прачытала, каб пісьмо адправілі асабістаму адвакату пана. Хутка прыехаў сам адвакат і дапамог сялянам перабрацца ў маёнтак, але, атрымаўшы багацце, сямейства па-ранейшаму было ўдзячна менавіта Богу. Цяпер яны мелі магчымасць дапамагаць бедным. Зведаўшы, што такое, калі няма хлеба, яны спачувалі галодным. Зведаўшы, як халодны вецер прабірае праз лахманы сваім сцюдзёным дыханнем, яны спачувалі тым, у каго не было цёплай вопраткі. Атрыманы падарунак цалкам быў ахвяраваны на служэнне Господу. Мае маленькія сябры, Ісус хоча, каб і кожны з вас таксама атрымаў самы дарагі падарунак скарб у жыцці. Збавенне ад грахоў і пакут, жыццё вечнае, жыццё у радасці і шчасці. В Библии нет фотографий твоих, но я знаю тебя и без них. Вижу тебя я в природе во всем. Ты жил до начала времен. Твой дом — этот мир, ты живешь на земле, и выше ее в небесах. Повсюду ты с теми, кто любит тебя. Живешь ты в наших сердцах. Вижу я тебя во всем, слышу я тебя везде.
Я тебе, мое сердце, мой дом. Наша перадача скончана, і я нагадваю вам, хлопчыкі і дзяўчаткі, наш адрас для вашых водгукаў. Перадача «Зернятка», пачтовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да пабачэння, сябры, да новых сустрэч!